Каб зварыць у Беларусі сваё тутэйшае піва, як мінімум нам спатрэбіцца беларускі солад, хмель ды дрожжы. Але праблема ў тым, што ў Беларусі ёсць толькі адно прадпрыемства, якое робіць солад, і толькі адно прадпрыемства, якое робіць хмель. А вось прадпрыемства, якое займаецца беларускімі дрожжамі піўнымі, не мае. А это значыць, то мне пора здабыць нашы тутэйшыя беларускія дрожжы. З вами Прыдыбайлавы бровар у пошуках беларускага піва. У браварстве цэніцца лакальнасць піва, то бок, каб гатунак быў зроблены з тутэйшага соладу, дрожжэй, хмелю ды вады. Бо калі бровары з розных канцоў краіны звараць адзін і той жа гатунак піва па аднолькаваму рэцэпту, смак таго піва будзе адрознівацца якраз з-за таго, што інгрэдыенты будуць даваць смаку гатунка тутэйшыя адрозненні. Нават у адной і той жа вёсцы гатункі піва па аднаму ж таму ж рэцэпту могуць адрознівацца, бо бровары выкарыстоўваюць сямейныя дрожжы, якія дзед і прадзед сняў калісьці даўно ды перадаваў з пакалення ў пакалення. У аднаго адны дрожжы, у другога другія. Гатунак піва ўродзе бы як адзін і той жа, а смак разны. У гэтым відэо я вам пакажу, як я на працягу 7 месяцаў стараўся зняць дзікія дрожжы ды культывіраваць іх. І што ў мяне на данны момант з гэтага атрымалася. Усё пачалося з таго, што я пракіпяціў тару, потым дадаў яе дэкстрозу, гэта проста сахар такі. Заліў гэта ўсё кіпам, зачыніў банку ды паехаў у пошуках хмелю. Знайшоў я ў сябе на мясцовасці, на развалінах былога базыльянскага манастыра, які стаіць на беразе сажа, дзе расце хмель, да добра так расце, шмат яго было, былі вялікія шышачкі такія. Абработаў рукі ды сродкам, ды і нарваў гэта хмелю ды паклаў тую банку. Праз некалькі дзён нешта запрацавала ў банцы. А праз яшчэ некалькі дзён узялося ўсё вельмі добра, і на дне банцы ўжо віднеецца белы асадак дзікіх дрожжэй. Наступным этапам я зварыў мальтовы экстракт. А яго рэцэпт шукайце ў мяне ў тэлеграме. А потым пачаў рабіць селектыўнае асяроддзе. Дарэчы, таксама ў тэлеграме astаўлю рэцэпт. Нам спатрэбіцца вада, чашы Петры, дэкстроза, мальтовы экстракт, агар-агар, антыбіотык, шпрыц з гарэлкай ды пятля. Змяшаў антыбіотык з гарэлкай. Потым адважыў мальтовага экстракту ды дэкстрозы. Дадаў ваду агар і паставіў на агонь. Давёў да кіпу ды кіпяціў каля 20 хвілін. Пасля ахладзіў да 50 градусаў варыва гэтае, ды дадаў антыбіотык з гарэлкай ды перамяшаў. Падрыхтаваў чашы Петры. Разліў варыва па чашкам. Пасля таго, як варыва застыла, я адчыніў банку, у якой дзікія дрожжы, і з дапамогай пятлі намазаў тое, што было ў банцы, на цвёрдае селектыўнае асяроддзе ў чашках. Праз некалькі дзён у чашках пачало нешта расці. А праз тыдзень ужо ўсё вырасла ды закаласілася. Я выбраў з дапамогай мікраскопу чашы, дзе былі больш-менш крупныя абасобленыя калоніі дрожжэй. Разліў па стаканам адваранае раней піўное сусла, якое я зварыў па старажытнаму рэцэпту абознага піва. Усё абработаўшы спіртам, пачаў перанасіць калоніі дрожжэй з чашак у сусла. Ды і пачаў чакаць, зажыве што, а ці не. Праз некалькі дзён усё завялося. Дрожжы актыўна раслі ды выпадалі ў асад. Першае пакаленне было з кіслым пахам ды ўласцівасцямі ПОВ+. ПОВ+, то бок прысутнасць плохіх фенольных смакаў ды водараў. На чацвёртае пакаленне ўласцівасці ПОВ+ сталі значна менш. Кожнае пакаленне, выбражанае ў піве, якое было зварана па старажытным беларускім рэцэптам, рабіла з дрожжэй менш іх дзікімі, але больш піўнымі. І так, з верасня 23-го года я ўжо зрабіў 7 пакаленняў дрожжэй.
І на данный момант гэтыя дрожжы не так сильно выбіваюцца як дзікія, але больш уже як піўныя. І цяпер я магу сказаць, што маю на руках тутэйшыя гомельскія піўныя дрожжы, якія я зняў з дзікага хмелю. І на памяць пра гэты хмель я пасадзіў яго ў сябе на балконе, як ён рос, ды напамінаў мне пра вось гэты мой вопыт. Придбайловий бровар. Придбай, ды папівай. І падабайку проставляй.